Галоўнае за тыдзень у эфіры 4 канала у студыі Роман Біш і бліжэйшыя 30 хвілін, як заўжды, будзем узгадваць галоўныя падзеі адыходзячага тыдня на Брэшчыне. Ноч смутку і жалобы. 22 чэрвеня на досведку у мемарыяльным комплексе Брэсцкая крэпасць-герой прайшоў мітынг-рэквіем да 79-й гадавіны пачатку Вялікай айчыннай вайны. У гэты дзень у 41-м скончыліся апошнія мірныя гадзіны для военнослужащых цытадэлі вераломным нападзеннем фашысцкай арміі. 8 гадзін за столькі вораг планаваў узяць крэпасць. Больш за месяц столькі да апошняга не здаваліся яе абаронцы. У жалобнай цырымоніі ўзяў удзел і прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко. Для вайскоўцаў Брэсцкай крэпасці, сёння застыўшых на партрэтах, ноч 22 чэрвеня 41-го магла б запомніцца ўсяго толькі як самае кароткае ў годзе. Калі б у 4 гадзіны раніцы не прагучалі першыя выбухі гармат, кулямётныя чэргі. Так пачаўся самы трагічны дзень у гісторыі нашай краіны. Ціхія лісты кінахронікі пачатку вайны. Ад галоўнага ўваходу да плошчы цырыманіялаў правялі па дарозе памяці сотні нашчадкаў герояў і живых сведков той войны. Это священное место. Почтить память погибших героев в начале Великой Отечественной войны. Я прихожу сюда встретиться с отцом. Даже, вы знаете, вот мысленно поговоришь с ним, посоветуешься. И, вы знаете, легче на душу становится. Все же, видимо, они живы там живы, и хотят, чтобы мы приходили к ним, помнили их. И не только их, помнили всех людей, которые отдали жизнь вот за сегодняшний день, за наш прекрасный день, за нашу прекрасную страну. У жалобнай цырымоніі з нагоды 79-й гадавіны пачатку Вялікай айчыннай вайны узяў удзел прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко. Лідар краіны ўсклаў вянок да вечнага агню і ушанаваў памяць загінуўшых за свабоду і незалежнасць айчыны. Мінута маўчання, як сімвал нашай памяці і смутку пра тых, хто паклаў свае жыцці на алтар агульнай перамогі. Ушедшие от нас сегодня с нами, они смотрят оттуда на нас и оценивают наши действия. Их героическое прошлое стало символом нашей независимости. Их жизненный путь примером, в котором мы находим силы для преодоления вызовов не только нашего времени, но и грядущих времен. С какими бы трудностями ни сталкивались сегодня, мы понимаем, что они не равны тем испытаниям, которые выпали на их долю. Но точно знаем, что их стремление к свободе и справедливости, преданности Родине живут в каждом из нас. И это та наследственность, которая делает суверенитет нашего государства неоспоримым фактором. Неабходнасць гістарычнай памяці прэзідэнт падкрэсліў і ў размове з ветэранамі. Александр Лукашенко яшчэ раз нагадаў, што наша сённяшняя незалежнасць – гэта ў значнай меры заслуга тых салдат Вялікай айчыннай, хто не толькі адваёўваў краіну, але і прымаў удзел у пасляваенным будаўніцтве. Гэтую памяць захоўваюць і перадаюць дзецям і ўнукам людзі, якія наведванне цытадэлі ў гэтую ноч лічаць сваім абавязкам. Я вспоминаю своих дедушку, которого мало видела, бабушкиных братьев, которые погибли в крепости. И мы пришли почтить память людей, которые защищали нашу Родину. Дрожь пробирает, потому что представляешь, как людям было сложно. Сегодня специально сюда приехали, именно в эту дату. Одно, что хотелось показать детям, это все. Немножко историю рассказать всех этих трагических событий. Всегда, когда приходишь, очень такие волнительные эмоции, особенно когда проходишь через езду и звучит музыка, то, конечно, в душе трепет. Сюда привела память, потому что я коренная брестчанка и выросла, наверное, в Брестской крепости. Это то место, куда я приходила маленьким ребенком, почтить память погибших, которые защищали мой город, мой родной город. Я приводила сюда своего сына, который потом стоял здесь на посту номер 1 возле Вечного огня.
Сюда приходят сейчас мои дети с внуками, и я считаю, что память должна передаваться из поколения в поколение в обязательном порядке. Памяць пра тых, каго вораг хацеў зламаць за 8 гадзін і хто мужна змагаўся больш за месяц без боепрыпасаў, вады і медыкаментаў, жыве тут, у Брэсцкай крэпасці, пакуль яе наведваюць удзячныя нашчадкі. Программа рабочей поездки президента Беларуси Александра Лукашенко на гэтым тыдні ў Брэст была насычанай. 22 чэрвеня кіраўнік дзяржавы наведаў і 38-ю асобную гвардзейскую дэсантна-штурмавую брыгаду, дзе сустрэўся з яе военнослужащими. У 38-й асобнай гвардзейскай дэсантна-штурмавой брыгадзе прэзідэнта краіны пазнаёмілі з баявымі магчымасцямі вайсковай часці, з узорамі ўзбраення і тэхнікі, якімі аснашчана брыгада. Падчас візіту кіраўніка дзяржавы праходзілі вучэнні вайскоўцаў на паветрана-дэсантным комплексе, дзе адпрацоўваюцца элементы скачкоў з парашутам, перадскачковыя трэніроўкі. Тут адначасова могуць займацца да 300 военнослужачых. Пазнаёміўся Александр Лукашенко і з умовамі і бытам вайскоўцаў. Кіраўнік дзяржавы пабываў у спартыўнай зале, дзе быў зроблены капітальны рамонт і створаны ўмовы для правядзення заняткаў па фізічнай культуры. Паказалі прэзідэнту капітальна адрамантаваную казарму для пражывання асабовага саставу дэсантна-штурмавога батальёна. Салдацкая сталовая больш падобна на кафэ, дзе усе стравы военнослужачыя гатуюць самі. Сталовая здольна забяспечыць гарачым харчаваннем да 1000 чалавек за 1 гадзіну. Пасля знаёмства з умовамі жыцця і службы вайскоўцаў кіраўнік дзяржавы сустрэўся з воінскім калектывам брыгады. Гаварылі аб эфектыўнасці створанай сістэмы забеспячэння нацыянальнай бяспекі, аб далейшым павышэнні прэстыжу вайсковай службы. Мы принимаем меры по дальнейшему повышению престижа военной службы. И в этом будем делать все. Все, начиная от тех ребят, которые отслужили, мы им уже даем большие преимущества и льготы. Они должны иметь возможность закончить вуз, чтобы человек, отслуживший в армии, солдат, придя через 1,5-2 года, чтобы он не сказал, что он потерял эти годы в своей жизни. Потому что те, кто остались, они имели возможность обучаться, они имели учиться, получать образование. А он выходит через 2 года, он даже забыл, что в школе было. Так не будет. Солдат и офицер, если он захочет, отдает армии и родине что-то, он должен иметь возможность стать и быть вровень с теми, кто сегодня косит от этой армии. И в этом отношении мы будем предпринимать все, начиная от образования и заканчивая другими жизненными вопросами, насколько это позволит нам экономика. Кіраўнік дзяржавы азначыў, што ў Беларусі створана і эфектыўна функцыянуе сістэма забеспячэння нацыянальнай бяспекі, аснову якой складаюць узброеныя сілы. Армія аснашчаецца сучаснымі ўзбраеннямі, у войскі паступаюць новыя ўзоры баявой тэхнікі. Галоўнай задачай арміі, як азначыў прэзідэнт краіны, з'яўляецца абарона айчыны, падтрымка стабільнасці і згоды ў грамадстве. Президент Беларуси Александр Лукашенко падчас знаходжання з рабочым візітам у Брэсце правёў таксама і сустрэчу з гаспадарчым актывам в области. Акценты выступлення кіраўніка дзяржавы былі зроблены на розных аспектах развіцця Брэсцкай вобласці. Як было адзначана, Беларусь зрабіла велізарны крок у развіцці розных галін вытворчасці. Александр Лукашенко адзначыў, аб'ём прамысловай вытворчасці вырас у 5,5 разоў. Экспорт товаров амаль у 7, до 2 миллиардов 600 миллионов долларов. Большое видится на расстоянии. За 25 лет нашего суверенного развития мы сделали огромный шаг вперед в промышленности, сельском хозяйстве, технологиях, социальной сфере. На примере Брестщины это видно особенно. Сегодня некоторые из тех, кто у вас тут пытаются подвергнуть это сомнению, мутят воду, говорят о потерянных годах, о том, что с этой властью мы якобы зашли в тупик, что кругом одни проблемы. К этому надо относиться с пониманием. Может быть, даже спокойно. Это естественно. Идет политическая борьба. Но цифры ведь не обманешь, а они красноречиво свидетельствуют об обратном. Бизнес, который честно работает на благо нашей страны и народа, мы всегда будем поддерживать. Здесь нас могут рассчитывать. Это моя твердая позиция, я ее не менял и менять не буду. У сваім выступленні Александр Лукашенко таксама засяродзіў увагу прысутных на тым, што Брэст становіцца лагістычным цэнтрам рэгіёна і прыярытэтным накірункам для Брэсчыны бачыцца лагістыка. Приоритетным направлением для Брестщины видится логистика. Наше боком данное географическое положение – счастье для нас. Мы находимся на пересечении торговых путей с запада на восток, с севера на юг,
Сегодня Брест, Барановичи – это ключевые точки нового шелкового пути. Это миллионы, миллиарды тонн грузов, огромные деньги и потоки товаров из Китая в Западную Европу. Это центр притяжения для создания информационной инфраструктуры, использования самых современных производственных и логистических технологий. Совместно с правительством незамедлительно вам следует заняться модернизацией подвижного состава и транспортной инфраструктуры области. У вас трасса Брест-Гомель. Это тоже важная для нас с точки зрения и внутренних перевозок, и транзита артерия. Посмотрите, что надо сделать, чтобы привести ее в порядок. Ну и я не скрываю, на принципах частно-государственного партнерства мы замахнулись на строительство такой же дороги, которую мы построили на Гродно, Могилев, Гомель и так далее, чотирьохполосной дороги. У сваім выступленні прэзідэнт таксама засяродзіў увагу на тым, што маючы велізарныя магчымасці ў прамысловасці, перапрацоўцы, сельгасаравіны, будаўніцтве і лагістыцы, вобласць так і не прапанавала маштабных інвестыцыйных праектаў, якія здольны стаць новымі кропкамі развіцця рэгіёна. Што тычыцца Брэсцкай вобласці, то кіраўнік дзяржавы адзначыў, што і тут у вобласці добрыя перспектывы, якія патрабуюць рашэння ў бліжэйшыя тэрміны. Таксама былі разгледжаны і іншыя пытанні сацыяльна-эканамічнага развіцця. Прамыя тэлефонныя лініі ўжо звыклая форма работы органаў улады са зваротамі грамадзян. Чарговую правёў на гэтым тыдні старшыня брэсцкага аблвыканкама Анатоль Ліс. Напярэдадні старшыня брэсцкага аблвыканкама Анатоль Ліс правёў чарговую прамую тэлефонную лінію. Такія дыялогі кіраўніка абласной выканаўчай улады з жыхарамі вобласці праходзяць рэгулярна. Больш за ўсё пытанням на гэты раз тычыліся сферы жыллёва-камунальнай гаспадаркі, архітэктуры і будаўніцтва, рамонту жыллёвага фонду і пляцовак для адпачынку. Пенсіянерка з Барановічаў паскардзілася на тое, што ля яе дома дзіцячая пляцоўка знаходзіцца ў паўразбураным стане. Яна прасіла правесці тут хаця бы касметычны рамонт. Сами построили качели, сами люди построили, сами сбили песочницу, песочница уже разваливается. Гэтая прамая тэлефонная лінія праходзіла ў рэжыме відэаканферэнцыі з кіраўнікамі ўсіх раёнаў вобласці. Таму і розныя праблемныя пытанні вырашаліся амаль што адномомантна. Доску прибить некому, и рамки краски нету. Что бабка 75 лет должна сама там порядок наводить. Па-ранейшаму актуальнымі застаюцца пытанні тэсціравання на коронавірус, дзе і як можна гэта зрабіць, калі неабходна. Я столкнулась с такой проблемой, я не могу сдать тест на коронавирус. А цель знает, допустим, убедиться, что я не больна. Я являюсь контактом первого уровня, но симптомов у меня нет. Хотелось спросить, как правильно поступить или куда обратиться. Анатоль Ліс растлумачыў, як неабходна дзейнічаць у такой ситуации. Если вы являетесь контактом первого уровня и это зафиксировано, то вы имеете право, значит, на обследование. Поэтому вы где проживаете? В городе Бресте. В какой поликлинике обслуживаетесь? 4-й. Вот слышит начальник облздравотдела нашего, значит, он скажет, чтобы вас приняли и согласно тем правилам, которые существуют, раз вы являетесь контактом первого уровня, с вами проведут с вами тестирование. Далучыўся да размовы начальнік управлення аховы здароўя брэсцкага аблвыканкама Віктор Михайловскі, які таксама прысутнічаў у студыі. Тестирование проводится на 5-7 сутки. Сперва человек находится на самоизоляции, а антитела только начинают 5-7 суткам появляться. Поэтому на контроле это держит участковый терапевт, когда приходит ему с центра гигиены на вас заполненная документация, они выйдут, сделают тест и тогда уже дальше определяться по дальнейшей тактике. Дзе густа, а дзе і пуста. Пакосы травы ў гэтым сезоне выклікаюць заканамерныя пытанні ў жыхароў рэгіёна. Ёсць месцы ў областным цэнтры, дзе расліннасць хутка будзе амаль што ў рост чалавека. Ёсць і наадварот. Я по поводу того, как скашивают у нас траву. Вот я живу на Карломарской, дом 6. Это в районе автовокзала, вот гостиница «Бук». И я когда прохожу, там выкашивают траву. Очень красивая трава была, поросшая ромашками, цветочками. Выкатили почти до лысого. Трава валялась еще несколько дней. Я обращал на это внимание, вы действительно абсолютно правы. А там, где растут цветы декоративные, действительно там зачем ее косить? Значит, и через неделю у нас мы не можем покосить, где действительно большая высокая трава. Мы будем присутствует охрана природы у нас.
Они должны прежде всего на это обращать внимание. В парках и так далее. Усяго падчас прамой лініі Анатоль Ліс даў адказы на 20 спецпытанняў, многія з іх былі вырашаны амаль што адразу. Галоўнае за тыдзень у эфіры чацвёртага, і мы працягваем. 26 чэрвеня ў Беларусі прафесійнае свята адзначылі работнікі пракуратуры. Урачыстасці, прысвечаныя 98-й гадавіне ўтварэння нагляднага ведомства, напрыканцы працоўнага тыдня прайшлі ў мемарыяльным комплексе «Брэская крэпасць-герой». Яны заўсёды на варце законнасці і справядлівасці. Прыходзіць у мемарыяльны комплекс «Брэская крэпасць-герой» і ускладаць кветкі да вечнага агню стала ўжо добрай традыцыяй для работнікаў пракуратуры Брэскай вобласці ў сваё прафесійнае свята. Гэта памяць і адданне павагі салдатам вялікай адчыны, тым, хто ў далёкім 41-м зрабіў першыя крокі да вялікай перамогі. Многія з іх былі пракурорскімі работнікамі і загінулі ў першыя дні вайны. Памяць аб іх жыве, а справа абараняць інтарэсы дзяржавы і яе грамадзян працягваецца. Дзякуючы штодзённай працы работнікаў пракуратуры, стан правапарадку ў рэгіёне з'яўляецца адным з самых стабільных у краіне. Сегодня прокуратура – это важнейшая опора в деле укрепления авторитета и силы закона. Супрацоўнікаў пракуратуры заўсёды адрознівалі высокая самааддача, сумленнасць, веданне справы, прынцыповасць і патрабавальнасць. Больш за 20 гадоў жыцця дала служэнню закону і парадку начальнік аддзела Брэскай абласной пракуратуры Алена Лешченко. За сваю працу яна была ўзнагароджана знакам «Ганаровы работнік прокуратуры Республики Беларусь». Самое сложное – это сложные процессы, резонансные, которые сложные в психологическом плане, потому что любой процесс по уголовному делу связан с чьей-то личной трагедией, с чьим-то несчастьем. Поэтому участвовать в судебном процессе по уголовному делу – это всегда испытание. 5 чалавек з розных падраздзяленняў пракуратуры вобласці ў дзень прафесійнага свята атрымалі медалі за бездакорную службу. Што ўкладваецца ў гэтае паняцце? Адказ на гэтае пытанне мы атрымалі ад саміх узнагароджаных. Мы живем в мирной, миролюбивой стране, где основные принципы – это мир, свобода, они соблюдены. И хочется отметить, что за безупречно это означает, что без каких-либо проволочек, невзгод государство оценило твою работу, высоко оценило. Но при этом хочется отметить, что это заслуга не только моя личная, а и моего коллектива. Былі і іншыя заслужаныя ўзнагароды. Юрый Печур, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст». З нагоды прафесійнага свята работнікаў прокуратуры гость выніковай праграмы сёння наместник прокурора города Бреста Артем Ролинский. Здравствуйте, Артем Сергеевич. Добрый день. Итак, хотелось бы начать нашу беседу с вопроса о том, что же сегодня представляет из себя прокуратура города Бреста. Прокуратура города – это, как и все прокуратуры в нашей стране, это они представляют единую централизованную систему органов, которые от имени государства осуществляют надзор за точным исполнением законодательства Республики Беларусь и выполняют иные функции, которые возложены на нас законодательством. Насколько многочислен штат работников именно городской прокуратуры сегодня? Сегодня штат городской прокуратуры – это 23 сотрудника, которые выполняют свои обязанности. Это прокурор, 3 заместителя, 8 старших помощников и 9 помощников прокурора. Если говорить о направлениях основной деятельности, количество отделов, то как эта структура выглядит? Ну, в прокуратуре города отделов нет. Наверное, это нецелесообразно создавать отделы. В областных прокуратурах они существуют. В прокуратурах, которые осуществляют надзор на местах, один сотрудник исполняет обязанности по нескольким направлениям надзора. Задачи прокуратуры – это обеспечение верховенства права, законности, правопорядок, защита прав и интересов граждан и юридических лиц, защита общественных интересов и государственных интересов. Вообще, как много дел находится в производстве, как правило? Понятно, что ситуации, скажем, эта цифра, она нестабильна, может быть и больше, и меньше, но если в среднем, допустим, в прошлом году… Каждый месяц ориентировочно около 90-100 дел передается в прокуратуру для изучения и последующего направления их в суд. Если сегодня говорить о статистике преступлений в городе, то как выглядит эта картина? Много ли преступлений? Какой направленности большинство из них? За текущий период 2020 года
преступность в городе Бресте снизилась на 23%. В основном снижение произошло по таким категориям дел, как хищение, совершение преступлений несовершеннолетними, группой лиц. Каждый год у нас увеличивается в настоящее время с учетом развития информационных технологий преступления в данной сфере. То есть это хищение с использованием компьютерной техники. К сожалению, в том году был рост практически в 2 раза таких преступлений. В текущем году мы тоже наблюдаем такую же тенденцию. Она сводится в первую очередь к тому, что владельцы своих банковских карт ввиду каких-то либо причин передают реквизиты платежных карточек злоумышленникам, которые в последующем совершают хищение этих денежных средств. В настоящее время рост вымогательств, но они приобрели такую форму, связанную с, опять же, выманиванием денежных средств с помощью социальных сетей. То бишь под предлогом наличием сведений каких-либо фотоматериалов интимного характера выманивают у жертвы денежные средства, которые в последующем опять же переводятся на подставные счета и выводятся злоумышленниками. То есть таких категорий преступлений у нас рост. И они также выявляются, несмотря на всю сложность раскрытия, я так понимаю, данных преступлений, то есть виновные находятся и наказываются. Да, да. Конечно, с каждым годом все сложнее, совершенствуется работа в данном направлении. Но каждый факт мы обязаны проверить и провести по нему проверку. Ну, немаловажное значение и внимание со стороны государства уделяется, конечно же, и борьбе с коррупцией в нашей стране, в частности, в области. И как эта ситуация выглядит? Становится ли у нас меньше коррупционных преступлений? В настоящее время, в 2020 году, возбуждено 24 уголовных дела коррупционной направленности. Количество фактов взяточничества за 2 последних года по сравнению с прошлым годом снизилось. В основном в настоящее время факты коррупции выявляются в сфере закупок. В данном направлении прокуратура на постоянной основе анализирует сведения о проводимых закупках. Они находятся в общем доступе, что позволяет нам без вмешательства в деятельность предприятия анализировать и смотреть правильность осуществления ими закупок. Ну, на сегодняшний день же сделано все практически для того, чтобы подобных преступлений именно в этой сфере было как можно меньше. Это же и электронные торги, и анализ этих всех предложений. То есть, несмотря на это, все равно такие факты имеют место быть. Ну, как бы это ни звучало, да, сколько и органы прокуратуры, и правоохранительные органы в целом, и суды пытаются донести до граждан количество выявленных преступлений, наказания, которое предусмотрено за то или иной род преступления, они каждый год выявляются, и люди привлекаются к ответственности. В каких сферах прокуроры города больше всего на сегодняшний день выявляют нарушений? И почему, на ваш взгляд? Ну, как показала практика, наиболее, то есть с учетом зарегистрированных преступлений, с учетом уголовных дел, которые уже рассмотрены, наиболее коррумпированными, будем так говорить, являются сферы информатизации, сфера здравоохранения, образования, строительства. Насколько много поступает сегодня обращений в адрес городской прокуратуры, в том числе и от жителей нашего региона, конечно же? Ну, в год в прокуратуру города поступает порядка 1000, наверное, обращений. А что это за обращение? Какой направленности, как правило? Направление разное. То есть, если брать каждодневный опыт, то, допустим, сегодня обращение поступает по невыплате заработной платы. В основном в своем количестве больше всех это несогласие с решением, допустим, правоохранительных органов, которые вынесены по результатам рассмотрения дела об административном правонарушении. Это жалобы о несогласии с вынесенными судами постановления по уголовным делам, приговорам по уголовным делам, постановлениям по гражданским делам. Артем Сергеевич, в завершении нашей беседы, чего бы вам хотелось пожелать своим коллегам по случаю вашего профессионального праздника Дня работников прокуратуры? Пользуясь случаем, хотел бы выразить признательность за честное, добросовестное и профессиональное исполнение служебного долга всем сотрудникам органов прокуратуры. От лица действующего поколения в настоящее время хотел бы выразить благодарность
ветеранам органов прокуратуры. Пожелать им крепкого здоровья, оптимизма. Ныне действующему составу прокуратуры хотел бы пожелать, как и в настоящее время, находиться на острие событий, проявлять высокую эффективность и профессионализм в осуществлении своей деятельности. Мира, добра и благополучия вам и вашим семьям. Нам лишь остается присоединиться к добрым пожеланиям. Ну и, конечно же, чтобы в вашем производстве, хочется сложных дел, чтобы было как можно меньше. Здоровья вам и успехов. Спасибо большое. Нагадаю, пра будні прокуратуры города Брэста гаварылі з намеснікам прокурора города Артёмом Гаралінскім. У камітэце дзяржаўнага кантролю Брэсцкай вобласці на гэтым тыдні прайшло пасяджэнне па пытаннях арганізацыі кантролю за ходам падрыхтоўкі і правядзення уступнай кампаніі ў вышэйшыя і сярэднеспецыяльныя установы адукацыі. Указом президента Республики Беларусь створена дзяржаўная камісія, якая будзе весці контроль за ходам падрыхтоўкі і правядзення уступных іспытаў. Абласная камісія створана ў 4 установах вышэйшай і 22 сярэдняй спецыяльнай адукацыі. Будзе задзейнічана каля 1000 чалавек. Гэта супрацоўнікі сферы адукацыі, прадстаўнікі дзяржаўных органаў, грамадскіх арганізацый. Як азначалася, асноўная увага надаецца кантролю за цэнтралізаваным тэсціраваннем, якое пройдзе з 25 чэрвеня да 16 ліпеня ў 4 ВНУ в области. Парадак яго правядзення не змяніўся. Але ў сувязі з эпідэміялагічнай сітуацыяй уведзены дадатковыя патрабаванні па бяспецы знаходжання абітурыентаў у пунктах тестирования. Это касается прежде всего рассадки. Абитуриентов должно быть соблюдено требование, они должны находиться в аудитории на расстоянии не менее метра друг от друга. В аудитории количество абитуриентов будет ограничено не более 50 человек. В этой связи такие предметы, как русский язык и математика, будут проводиться в этом году в 2 дня. Кроме того, будут предприняты меры дополнительные по соблюдению социальной дистанции при входе в пункты тестирования, а также при обеспечении их антисептиками. Резервовыми днями установлены 19, 21, 23 ліпеня. У гэтыя дні ЦТ будзе праводзіцца не толькі ў Мінску, а і ў Брэсцкім тэхнічным універсітэце. Кантроль будзе ажыццяўляцца і падчас наступных этапаў – падачы дакументаў, правядзення уступных экзаменаў і залічэння студэнтаў. На працягу ўсёй уступнай кампаніі будзе працаваць гарачая лінія Брэсцкай абласной камісіі па кантролю за ходам правядзення іспытаў. Усе пытанні па уступнай кампаніі плануецца аб'ектыўна і аператыўна разглядаць. Дзіяна Мішук, Алексей Рыбкін, тэлерадыёкампанія Брэст. У тых, хто ўжо на працягу гадоў спасціг навуку і асновы будучай спецыяльнасці, сёлета таксама гарачая пара. Выпускнікі сярэднеспецыяльных і вышэйшых навучальных устаноў Беларусі абараняюць дыпломы. Нашы карэспандэнты наведалі самы малады універсітэт краіны – Палескі дзяржаўны. Да кожнага студэнта безліч пытання. Сёння тут хвалююцца не без падстав. А як інакш, калі свае галоўныя дыпломныя праекты група выпускнікоў кафедры ландшафтнага праектавання інжынернага факультэта Палескага дзяржуніверсітэта прэзентуе не проста членам экзаменацыйнай камісіі, а сапраўдным практыкам-экспертам у сваёй справе. Планирую расширяться, и хотелось бы человека, который больше творчеством занимается, который бы мог придумывать какие-то новые тенденции, новые ландшафты, то есть более такого творчества. Чаще всего нам заказывают это коммерческие организации, которые хотят благоустроить офисные здания в городе Бресте. Прошлый год это был, конечно, самый значимый для нас это был Бересте. То есть была реконструкция к тысячелетию города Бреста, вот, делали реконструкцию, и ряд других коммерческих организаций озеленяли. Пакуль студэнт, але ўжо з працоўным размеркаваннем на руках. Яшчэ адна станоўчая змена. Ураджэнец Маларыты Улад Засухін сваю пераддыпломную практыку прайшоў на Малой Разіме. У выніку атрымалася, што вучыўся ў Пінску, працаваць будзе ў Салігорску, а вось дыпломны праект прысвяціў ператварэннем роднага горада, дакладней адзінага ў горадзе парка. Я знаю, какие в нашем парке есть недочеты, вот. А так как я являюсь уже специалистом будущим, мне бы хотелось бы наш парк как-то реконструировать и благоустроить для, соответственно, местного населения своего города. Дзіцячыя спартыўныя пляцоўкі, фонтан-ратонда і дадатковае азеляненне. Сучасны парк з элементамі барока малады спецыяліст прапануе стварыць ужо сёння. Гэта азначае, што ўжо заўтра праектам могуць скарыстацца ў мясцовай ЖКГ.
Што тычыцца здаровай канкурэнцыі, то існуе яна не толькі ў межах палескай ВНУ. Ужо шмат гадоў запар ландшафтных дызайнераў і архітэктараў рыхтуе яшчэ адна ўстанова краіны – Беларускі дзяржаўны тэхналагічны універсітэт. Там адпаведная кафедра дзейнічае ў межах лесагаспадарчага факультэта. Менавіта на іх дзейнасць будуць абапірацца ў палескім універсітэце ў будучым пры стварэнні магістратуры. Даліна Мухаўца. У межах праграмы развіцця ўнутранага і замежнага турызму на тэрыторыі Брэсцкай вобласці распрацоўваецца унікальны маршрут, які звяжа Жабінкаўскі і Кобрынскі раёны. Чым арганізатары турыстычнага праекта плануюць прывабіць аматараў вандровак, высвятляла наш карэспандэнт Вераніка Якавец. Пешу, на ровары ці байдарцы. Даліна Мухаўца працягласцю 200 кіламетраў звязвае разнастайныя аб'екты, у тым ліку і аграсядзібы, дзе можна спыніцца, пакаштаваць мясцовую кухню і зноў працягнуць вандроўку. Этот маршрут потенциально свяжет такой крупный туристический центр город Брест и Кобрин. И мы в дальнейшем думаем, что этот маршрут вдоль Днепробузского канала дойдет и непосредственно до территории города Пинска и далее по Полесью. Даліна Мухаўца – гэта комплекс дробных маршрутаў, разлічаных на разнастайную катэгорыю адпачываючых як на ўнутраных, так і на замежных турыстаў. Напрыклад, Пятровічы – вёска знакаміта сваім старадаўнім дубам, бязмоўным сведкам амаль 500-гадовай гісторыі. Таксама, як сцвярджае мясцовы экскурсавод, асаблівую зацікаўленасць мястэчка выклікае ў турыстаў, якія маюць яўрэйскія карані, бо менавіта адсюль выйшаў знакаміты пісьменнік Роман Левін, выратаваны ў гады Другой сусветнай вайны. Цікавяцца Пятровічамі і аматары беларускай і польскай культуры. Маршрут яшчэ распрацоўваецца, цягам часу будзе дапаўняцца новымі аб'ектамі. На сённяшні дзень іх каля 80. Цікавасць да маршруту ўжо ёсць. Понравилось то, что очень чистый воздух, потому что трафик небольшой. Вот едешь, наслаждаешься запахами. Запах хвои, запах смешанного леса очень приятно. Я новичок в велоспорте, поэтому 44 километра мне показались прям тяжелым препятствием. Вот, конечно, я думала, что сегодня ходить вообще не смогу, вот, но, слава богу, все нормально. Даліна Мухаўца – маршрут унікальны. Гэта магчымасць абраць той адпачынак, які найбольш даспадобы. Ад знаёмства з гісторыяй, прыродай, мастацтвам краю да кантактнага заапарка, рыбнай лоўлі і экстрэмальных водных маршрутаў. Плануецца, што гэтай добрай ідэі зацікавіцца і ў іншых раёнах вобласці. Завяршаем выніковы блок прыемнай навіною для футбольных аматараў рэгіёна. Брэсцкая «Дынамо» рыхтуецца да выхаду на міжнародную арэну і дэбюту ў лізе чэмпіёнаў. Футбольны клуб афіцыйна атрымаў права прадстаўляць краіну на міжнароднай арэне. Пераможны кубак у чэмпіянаце Беларусі 2019 для футбольнага клуба «Дынамо Брэст» быў толькі пралогам, калі ў каманды з'явілася права выхаду ў лігу чэмпіёнаў. Фактычна. А вось афіцыйны пачатак атрымання каманды ліцэнзіі УЕФА, прапускнога білета для еўраматчаў на сезон 2020-2021 гадоў. Перадача дакументальнага пацверджання ад Асацыяцыі Беларускай федэрацыі футбола генеральнаму дырэктару «Дынамо Брэст» Сергею Воробьёву прайшла на стадыёне Брэсцке. Эмоцый не вытрымала нават надвор'е. Ничего не предвещало. Погода, было солнце, было жарко. И в момент вручения нам лицензии, да, пошел дождь. Это на удачу. Еженедельно мы набираем форму, мы играем. И я надеюсь, мы подойдем к Еврокубкам в лучшей форме. Добрую падрыхтоўку і яшчэ адно пацверджанне толькі што афіцыйна атрыманаму статусу удзельнікаў Лігі чэмпіёнаў футбалісты «Дынамо Брэст» паказалі падчас гульні з Гарадзеяй. Праўда, не адразу. Першы гол брастаўчане прапусцілі, зраўняў лік нападаючы Артём Мілеўскі. Другі тайм матча 14-га тура вышэйшай лігі прынес «Дынамо» яшчэ 2 пераможных гола. Завяршылася супрацьстаянне з лікам 3-1. Што ж, пажадаем перамог і цікавай гульні нашым футбалістам. На гэтым усё. Сачыце за падзеямі ў рэгіёне разам з 4-м каналам і да сустрэчы на наступным тыдні.